Разом з экіпажам ДАІ здымачная група навін адправілася ў чарговы начны рэйд, каб вывучыць сітуацыю на самых ажыўлённых скрыжаваннях горада. Бульвары касманаўтаў, Маскоўскай, Піянерскай і іншых. Даведацца пра абстаноўку на Чырвоным двары і на маршрутах да папулярных месцаў масавага адпачынку. Нагляд за дарожным рухам супрацоўнікаў ДАІ сур'ёзны. Правяралі нават работнікаў таксі. Правапарушальнікаў падчас рэйда практычна не было. Выключэнне склалі вадзіцель, які перавысіў дапушчальную колькасць пасажыраў у аўтамабілі, а таксама парушальнік патрабаванняў дарожнай разметкі. У цэлым жа ў вобласці безадказных удзельнікаў руху за выходные аказалася дастаткова. За эти выходные дни сотрудниками госавтоинспекции области было выявлено 1488 нарушений правил дорожного движения. К административной ответственности привлечены 31 водитель, который сел за руль транспортного средства в состоянии опьянения, и 88 водителей, не имеющих права управления. Што да парушальнікаў у абласным цэнтры, то за 3 дні іх колькасць склала без малога 5 соцень. Алкакантроль не прайшлі 6 вадзіцеляў. 17 брастаўчан удзельнікаў дарожнага руху аказаліся без адпаведных дакументаў.